Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Гэта стартапніца. Мы у жывым эфіры у соцсетках Еўрарадыё, а таксама, калі вам зараз незручна глядзець гэты эфір, вы можете крыху пазней паглядзець яго на YouTube-канале «Стартапніца Лайв». Сёння мы размаўляем пра адзін з самых актуальных праектаў апошняга часу для Беларусі. Гэта прыкладанне крама. Дакладней, па-беларуску гэта трэба казаць мабільная праграма. На гэты конт зламана безліч дзідаў, але вось такое рашэнне прынялі мовазнаўцы. Юлія Нехай, як заўжды, у студыі Еўрарадыё. Прывітанне, Юлія. Привет. І з намі на сувязі распрацоўшчык, адзін з распрацоўшчыкаў праграмы Сергей Кастрыма. Прывітанне, Сергей. Прывітанне слухачам Еўрарадыё. Сергей, рады вас бачыць, рады вас чуць, рады, што вы ў бяспецы. Распавядзіце, калі ласка, што вас наштурхнула на тое, каб зрабіць такую праграму, ну і чым яна займаецца. Каб гэта не рабіў я, а ўсё ж такі з першых вуснаў мы гэта пачулі. Першае, што мяне падштурхнула, гэта дзесьці ў сярэдзіне жніўня у мяне ў Фейсбуку пачалі з'яўляцца нейкія спісы вытворцаў, которые трэба было б не набываць у крамах Беларусі ці абыходзіць бокам. І калі гэтых спісаў было вельмі шмат, я пачаў думаць, ну гэта ж вельмі цяжка запамінаць назвы ўсіх вытворцаў, усіх месцаў, куды не трэба хадзіць слушным беларусам і так далей. Я пачаў звязвацца з праграмістамі і пытацца, ці цяжка будзе зрабіць нейкую прыладу, которая была ў кішэні беларуса, у мабільным тэлефоне, каб ён проста мог праверыць вытворцу. Я ведаў, што можна праверыць вытворца па штрых-кодзе. І пачаў шукаць штрых-коды, дзе можна знайсці. Знайшоў штрых-коды ў адкрытым доступе, праверыў з рэальнымі штрых-кодамі вытворцаў, спытаўся яшчэ раз у праграміста, колькі гэта можа заняць зрабіць такую прыладу. Мне сказалі, што гэта можа заняць столькі і столькі. Ну, я вырашыў перадаць гэтую базу штрых-кодаў па тых прадпрыемствах, которые ўжо гулялі ў інтэрнэце праграмісту, і праграміст проста напісаў прыладу, якую мы залілі разам у App Store і Play Market. Калі гэта прылада што робіць? Так, да. Прылада што робіць? Прылада скануе коды, вядомыя ёй, которые ёсць у базе дадзеных, і выдае нейкі вынік, ці гэта там належыць таму-то, ну не таму-то, а ці гэты вырабак належыць, умоўна кажучы, блізкім для Александра Лукашэнкі людзей, ці дзяржаўным прадпрыемству, дзе ўсё кіраўніцтва прызначаецца дзяржаўнымі органамі, ці нейкія неэтычныя іншыя прадпрыемствы. Тытунь і алкаголь, напрыклад. А колькі мы ўсё імкнемся ўлезці ўсё ж такі ў гэтую размову і перашкодзіць Сергею распавядаць пра праграму. Пытайцеся. Я хотела спытацца, колькасць распрацоўшчыкаў ці... Нет. Людзей, якія карыстаюцца зараз. Ага, колькі установак? Зараз мы можам сказаць, што дзесьці каля 90 000 усталёвак на дзвюх платформах. Гэта Android і Apple. Ёсць адзіная толькі праблема ў тым, што у Apple нам вельмі доўга правяраюць праграму, і таму, напрыклад, у Apple зараз больш такая састарэлая версія. Вось. То бок ёсць ужо апгрейд, апдейт, гэта праца ідзе. Да, мы залілі гэта 14 мы залілі верасня. Ці нам ужо 14 верасня мы залілі, ці нам адобрылі гэтыя дзве платформы, і 14 верасня ўвечары я напісаў на Фейсбуку, што вось ёсць такі інструмент, калі хочаце, карыстайцеся. Фактычна 90 000 усталёвак за 2 тыдні, так? Да, я хочу дадаць троху. І пасля нам пачалі карыстальнікі пісаць, што вось незручны юзер-інтэрфейс, калі ласка, пасуньце
кнопочку туды, зрабіце тое сёе. Ну, я звязаўся са сваім сябрам, мы вырашылі хуценька дапрацаваць гэты юзер-інтэрфейс, вырашылі таксама дапрацаваць троху базу дадзеных, таму што карыстальнікі пісалі, чаму вы вось гэта не ўключылі, і неяк гэта тлумачылі, чаму гэта мае быць у гэтым спісе. Ну вось, і мы ўжо залілі 3 апдейты, зараз працуем над 4-м. Якая колькасць прадпрыемстваў зараз вось крама яна ахватвае? Яна ахоплівае 10 каля сотні, я б не сказаў прадпрыемстваў, але вырабкаў, таму што, напрыклад, тытунёвыя вырабкі вельмі цяжка апрацаваць, таму што амаль кожны бренд мае свой штрых-код. Таму я б сказаў, што з тытунёвымі вырабкамі нас дзесьці каля сотні плюс-мінус прадпрыемстваў. То бок гаворка пра тавары ці пра тых, хто вырабляе іх? Гаворка ідзе пра тавары і пра прадпрыемствы. Дзесьці прадпрыемстваў там можа, ну не ведаю, 50. Да? Але з-за таго, што, напрыклад, кожны тытунёвы вырабак, амаль кожны мае свой асобны код, то мы мусім дадаваць іх асобна. Я скажу так, мы спачатку не дадавалі тытунёвыя вырабкі, бо зыходзілі з прынцыпу, што тытунёвыя вырабкі гэта шкодна проста апрыёры для здароўя чалавека. Але карыстальнікі пачалі пісаць, дадайце, калі ласка, тытунёвыя вырабкі, і мы іх таксама дадаем. Таму прадпрыемства дзесьці 50-60, але з тытунёвымі вырабкамі каля сотні. У прынцыпе, гэта лагічна наконт тытуню, таму што вядома, што акцызы, якімі абкладаецца кожны пачак цыгарэт, яны валяцца ў бюджэт усе. Ну і калі мы кажам пра прызначэнне крамы, як я так разумею, сродак нейкага эканамічнага ціску на ўлады, якія зараз у Беларусі, ну то акцызы за цыгарэты гэта вельмі і вельмі актуальная крыніца для паступлення ў бюджэт. Таму мне таксама здавалася і здаецца, што яны там мусілі быць. Як, дарэчы, і розныя алкагольныя вырабы, алкагольныя напоі. Яны там таксама ёсць? Алкагольныя вырабы там ёсць, мы дадалі. Амаль усе лікёра-гарэлачныя заводы, которые ёсць у Беларусі. То бок тут гэтае пытанне вырашалася праз вытворцаў, не як з тытунем? Да, толькі праз вытворцаў, бо з тытунем троху проста складаней гэта рабіць. Таму тытунь, амаль кожны бренд мы мусім дадаваць дадаткова. Ручкамі. Ось так. Да, ручкамі. Ну, усе штрых-коды мы дадаем ручкамі, таму што яны мусяць быць правераныя на рэальных кодах. Ага, то бок... І карыстальнікі нам вельмі дапамагаюць з гэтым. Вось было ў мяне такое пытанне наконт таго, ці не з'явіцца ў базе нешта незаслужана, да? Але тут ёсць нейкая такая працэдура праверкі. Ну, нам, напрыклад, карыстальнікі пішуць, чаму вы не дадалі тое-сёе, і мы заўсёды пытаемся, чаму мы мусім дадаць гэтага вытворцу, якія ёсць падставы, напрыклад, для таго, каб гэты вытворца быў для ўсіх беларусаў пазначаны як такі неэтычны, напрыклад. Ну і калі людзі могуць патлумачыць і дадаюць нейкія факты ці нейкія сведчанні з адкрытых крыніц, то, канешне, мы правяраем гэта. Вось цікава тое, што я пачуў, гэта тое, што тэставанне крамы фактычна адбывалася ў рэжыме рэальнага часу ўжо пасля таго, як было выпушчанае прыкладанне, была выпушчана праграма, то бок такая праверка боем. Юлія, Сергей, а як гэта звычайна адбываецца ў свеце стартапаў? Я так разумею, што вось гэтая праца там з фокус-групамі, да, што спярша праграму атрымлівае нейкая абмежаваная колькасць людзей,
я не ведаю, сваякі, сябры там і гэтак далей выказваюцца там, пасля гэта прымаецца ці не прымаецца да ведама, да? Наколькі гэта тыповы выпадак, калі праграма спярша патрапляе на App Store і ў Google Play, і толькі ну, пасля прыходзяць першыя заўвагі ад карыстальнікаў? Можна я спачатку скажу? Натуральна. Да. Мы тэставалі, але мы тэставалі ў такой зачыненай групе. Мы тэставалі, ці можа праграма, па-першае, выявіць і правільна выявіць вытворцу паводле штрых-коду, а другое, ці можа яна, калі ўводзіш штрых-код, гэта выявіць і супаставіць гэта з базай дадзеных. То бок мы правяралі, ці працуе яна карэктна на розных тыпах кодаў, на розных вытворцах. Пасля, калі мы пабачылі, што яна працуе карэктна, мы залілі гэта на App Store і Play Market, дзе нас праверылі, што праграма адпавядае апісанню, там няма нейкіх шкодных бэкдораў, і яе можна публікаваць. І толькі пасля гэтага, калі ўжо стала вядома, што, па-першае, яна працуе, мы патэставалі яе на рэальных кодах, я ўжо выклаў гэта ў адкрыты доступ. Ну, адпаведна, вы ўпэўніліся ў тэхнічнай дасканаласці праекта, а далей ўжо, ну, скажем, пачаліся такія пытанні юзабіліці, так, якія ўжо даганяюцца па ходу. А у меня вот Юлія, я хацеў бы, можа, ты са свайго досведа распавядзеш, наколькі ўсё ж такі гэта тыповая для свету стартапаў сітуацыя? Мне здаецца, тыповая гэта сітуацыя. То бок рэальна заўжды заліваецца нейкі... Не заўжды. Увогуле ўсё залежыць вельмі ад праекта. У канкрэтным выпадку, мне здаецца, как это, руководствовались? Кіравались, да. Маеш на ўвазе, што трэба было выйграваць час, і тут, у прынцыпе, былі грунтоўныя прычыны дзеля таго, каб зрабіць так, а не тэставаць яшчэ месяц, а ўправа ці ўлева трэба тую ці іншую кнопку там і гэтак далей. Безумоўна. А у мяне такое пытанне, якая перыядычнасць выкарыстання гэтага прыкладання з боку людзей, да, і увогуле якія назіранні вы зрабілі, вось калі пачалі працаваць над гэтым праектам? Першае, што я заўважыў, калі мы залілі гэта, ну і калі карыстальнікі пачалі ўжываць гэтую аплікацыю, я заўважыў, што быў попыт на такі інструмент. І гэта мяне троху здзівіла. То бок, я думаў, што гэта будзе вузкае кола людзей, которым гэта проста цікава, яны будуць гуляцца з гэтым, пасля напішуць, напрыклад, мне ў прыват, што вось, ну, прикольная такая класная праграмка, работает, все такое. Але гэта выклікала, по-мойму, вельмі вялікі попыт і вельмі вялікі інтарэс з боку іншых карыстальнікаў. Гэта першае. Другое, я пабачыў, што беларусы, ну, прынамсі сёння, вельмі хочуць супрацоўнічаць, вельмі салідарныя, і гэта выклікала такую хвалю дапамогі. Мы атрымалі проста неверагодную колькасць прапановаў да супрацы ад розных людзей. Як, напрыклад, дызайнерскай супрацы, дэвелапарскай супрацы і там аптымізацыі праграмкі на App Store. І так далей. А трэцяе, на што я заўважыў, што людзі карыстаюцца гэтым як нейкай цацкай. І людзям прикольна проста дастаць і паглядзець штосьці ў магазине. І вельмі часта людзі набываюць, а пасля прыходзяць дадому, такія, вот, паглядзіце, мы вось тут купілі, і цікава, да, яно спрацоўвае, але ўсё ж таки купілі. А якая ўсё ж таки перыядычнасць выкарыстання? То есть, магчыма, вы неяк трекалі за... Мы привязали, я выбачаюся, што перабіваю, мы привязали нейкую аналітыку толькі ў апошнім рэлізе, і за дзень пасля таго, як привязали, мы побачылі, што 10
каля Прабачце, 300, Сергей, прабачце, што я перабіваю. Ці можаце вось так не рабіць рукой, таму што Sorry. там вось гарнітура, да, і праз гэта мы крыху Выбачаюся. пакутаем. Дзесьці каля 300 разоў за дзень людзі скарысталіся. Дзесьці так. Калі мы прывязалі, гэта было тады было карыстальнікаў дзесьці 60 тысяч. У мяне яшчэ ёсць такое пытанне. Я ведаю, што у пэўнай ступені, калі вы працавалі над гэтым прадуктам, вы как это вдохновлялись? Абапіраліся, да, грунтаваліся, натхняліся прыкладаннем, якое ёсць у Чэхіі, дзе вы жывеце, без Андрэя. Вось, раскажыце, калі ласка, пра гэтае прыкладанне. І вельмі цікавы кейс, тое, што я вось чытала, што гэтым прыкладаннем карыстаецца каля 230 тысяч чалавек, а колькасць насельніцтва Чэхіі больш за 10 мільёнаў. І яно было створана амаль у прошлым годзе. А тут за 2 недзелі, за 2 тыдні мы маем 90 тысяч чалавек. Гэта вельмі цікавая інфармацыя. Так што раскажыце, калі ласка, пра прыкладанне без Андрэя. Ну, я б сказаў, што калі я пабачыў спісы, я падумаў, што вось я дзесьці бачу ўжо такі інструмент, которым можна карыстацца пры сканаванні. І вось я заўважыў, што ёсць у інтэрнэце, ёсць на Play Market прыкладанне без Андрэя, но функцыянуе па тым жа прынцыпу, але там больш просты спіс прадпрыемстваў. Гэта прадпрыемствы, которые ўваходзяць у холдынг, которым валодае дзеючы прэм'ер-міністр Чэхіі. Ён называецца без Андрэя, но таксама скануе штрых-коды і выдае, ці выраблены гэты прадукт кампаніяй з холдынгу Андрэя Бабіша. Так растлумачце, што не так з Андрэем? Андрэй Бабіш, зараз ён прэм'ер-міністр, яго абвінавачваюць у шмат якіх грахах. Ліберальная частка чэшскае грамадства. І яго абвінавачваюць, па-першае, у тым, што ён супрацоўнічаў з чэхаславацкім КДБ у той яшчэ час, так? Да, у той час. А другая частка яго абвінавачваюць зараз. І было нават крымінальнае расследаванне на гэты конт у тым, што ён, як сказаць па-беларуску ці па-руску, ён злоупотребіў. Я толькі рускае слово сказаў. Злоўжываў службовымі сваімі паўнамоцтвамі. Злоўжываў не службовымі паўнамоцтвамі, а злоўжываў датацыямі еўрапейскіх фондаў пры пабудове адной са сваіх, я б не сказаў рэзідэнцый, але як это сказаць, месца адпачынку. Яно называецца каўза чапі гнізду. І тут была вельмі доўгая гэта каўза, крымінальнае расследаванне, вялікія пратэсты наконт удзелу ці злоўжывання кампаніямі Андрэя Бабіша. Ну, акрамя таго, у яго прозвішча падобнае да колішняга амбасадара Расіі ў Беларусі Бабіча, і у беларусаў арганічна выклікае нейкае адтаржэнне такое падсвядомае. Вось. Ну, акрамя таго, я чуў, што ёсць нейкія падставы звязваць цяперашняе кіраўніцтва Чэхіі з Крамлём. Вось. Ну, прынамсі, ёсць занепакоенасць, да, у ліберальных колаў. Вось. Ну, і гэта мне таксама крыху, канешне, так муляе вуха, калі я чую прозвішча там Анджэя Бабіша, Мілаша Земана і гэтак далей, і гэтак далей. То бок сэнс чэшскага прыкладання ў тым, каб пазбегнуць выкарыстання прадукцыі, вырабленай на прадпрыемствах мясцовага алігарха, устроіць такі байкот, да? Ну, умоўна кажучы, да. А як вы бачыце ў цэлым перспектывы крамы? Ці можа ён ператварыцца ў сапраўдны бізнес? Ці ўвогуле вы, Сергей, разглядаеце гэта як бізнес-праект? Спачатку, калі мы гэта рабілі, не, мы не разглядалі ні ў якім разе. Гэта была проста некая
некая дапамога людзям у Беларусі, которые хочуць неяк мірна пратэставаць. Але пасля, я бы сказаў, не пасля, але у першы дзень мы атрымалі імейлы аб тым, каб мы прышпілілі нейкую кнопку данатаў. І мы неяк закінулі гэта. І пасля пачалі думаць, што ўсё ж такі, калі развіваць праект, гэта трэба працаваць не пасля працы некалькі гадзін на дзень, а вось садзіцца і цэлы дзень працаваць. У нас ёсць думкі, як развіваць гэты праект, і, магчыма, мы у наступным ці праз рэліз прышпілім кнопку добровольной подписки на гэтае прыкладанне. Калі чалавек захоча дапамагчы праекту, ён можа просто подпісацца. Калі не, ён можа карыстацца функцыяналам, который будзе. А ўвогуле, якія планы, што вы плануеце яшчэ дабавіць? Што можна дабавіць карыснага да такой прылады? Па-першае, ёсць такие самые простые. Это спіс прадпрыемстваў, которые люди пытаются. Дадайте, калі ласка, спіс прадпрыемстваў, каб мы, напрыклад, могли набываць онлайн і не сканаваць коды. І гэта такие вельмі добрые пажаданні. Другое пажаданне, люди пытаются, ці можем мы нейкі свой спіс мець. Напрыклад, мы уже штосьці праверылі, штосьці маем, але не памятаем назвы. Можем просто паглядзець, што мы уже правералі, і гэта добры тавар. Гэта другое. Але глобальна я бачу гэта як такі фітнес-трекер. Калі, напрыклад, чалавек, умоўна кажучы, можа бачыць, колькі падаткаў ён сплаціў, груба, колькі падаткаў ён сплаціў на гэтым тыдні. Гэта вельмі лёгка палічыць праз ПДВ, калі чалавек будзе ўводзіць сам, як калі ён бегае, калі ён набывае штосьці, ён можа ўводзіць кошт нейкіх тавараў, да? І з гэтага лёгка вылічыць ПДВ, а пасля з гэта, калі чалавек будзе ўводзіць, напрыклад, свой падатак на прыбытак, таксама ён будзе бачыць, колькі згруба ён заплаціў у гэтым месяцы падаткаў. Каб фармаваць таксама такую грамадзянскую адказнасць. Асведамлёнасць. Да. Не адказнасць, а каб чалавек не проста казаў, што я плачу падаткі, і я хачу на гэтыя падаткі бачыць вось гэта і гэта. А калі ён будзе груба ведаць, колькі ў гэтым месяцы ён заплаціў падаткаў, пасля можна гэта зрабіць далей, можна ж таксама груба палічыць, выходзячы з прыбыткаў бюджэту, колькі, напрыклад, з ПДВ процентаў складае прыбытак бюджэту Рэспублікі Беларусь. І там можна, напрыклад, падзяліць, што чалавек, заплаціўшы ПДВ, напрыклад, у верасні 20 рублёў, з гэтага ПДВ на медыцыну, умоўна кажучы, магло пайсці, там, я не ведаю, з 10 рублёў паўкапейкі. І ён будзе ведаць, што вось мой унёсак у медыцыну ў гэтым месяцы паўкапейкі, напрыклад. Гэта таксама усведамленне таго, што чалавек не проста плоціць падаткі, а куды гэтыя падаткі ідуць. Это, так бы мовіць, тое, што ён можа дакрануцца да умоўна кажучы. Пасля гэта можна рабіць, як я казаў, як фітнес-трекер, людзі могуць лайкаць адзін аднаго, што ты вось у гэтым месяцы больш заплаціў, чым я, і так далей. Гэта можна зрабіць вельмі вясёлую штуку з гэтага. Но мне здаецца, што это класна, таму што людзі, яны вельмі любяць, трекеры, так, калі іх актыўнасць нейкім чынам адлічбоўваюць. Адна справа сказаць, я карыстаюся крамай, а іншая справа сказаць, з дапамогай крамы я за месяц там столькі-то і столькі-то рублёў не даплаціў там крываваму рэжыму. Мы не так, канешне, глядзім на гэта. Можна спаборнічаць, разумееце, типа, як бы улік нейкі рабіць, да? Вось я столькі не даплаціў, а мой сусед у 3 разы больш. Ого, нішто сабе. Можна шэці, вось як у розных прыкладаннях кубкі ўручаць кожны тыдзень, да? Типа, ты самы паспяховы, як бы,
тут трэба званне нейкае прыдумаць. Ігноршчык, да, прадукцыі кашалькоў Лукашэнкі там. Ну, умоўна кажучы, мы, канешне, бачым гэта трошку інак, але калі карыстальнікі будуць гэта разглядаць іншым чынам, то гэта ж на погляд карыстальнікаў. Усё ж такі я гэта бачу як такі пазітыўны погляд на тое, каб чалавек разумеў, за што ён плаціць і колькі ён плаціць. Это одна сторонка, а іншая сторонка, да можна хоць сачыць за інфляцыяй, калі чалавек будзе уводзіць кожны месяц кошт кефіра, я не ведаю, аднаго вытворцы, якое ён набывае кожны месяц, і ён будзе проста бачыць флуктуацыю кошту на гэты кефір, я не ведаю. Ну так. Это, да, іншая штука. Таму што разумею, таму што калі кефір кожны месяц даражэе на 1 капейку, умоўна кажучы, мы гэта проста не заўважаем, але калі мы можам параўнаць, вось 1 капейка, і ўжо там за паўгода сур'ёзная розніца, да, і колькі мы пераплацілі. Ну, умоўна кажучы, і так можна. Просто вы, Сергей, на самом пачатку амаль нашай размовы сказалі, што это падобна да гульні. І я падумаў, што можна ўводзіць не падобна да гульні, а што карыстальнікі нават самі разглядаюць гэта часткова як гульню, што можна ўводзіць далей гульнявыя моманты, вось, і такім чынам новых карыстальнікаў вабіць. Сергей, у мяне такое пытанне. А увогуле гэта першы ваш досвед ну вось у распрацоўцы такіх стартапападобных прыладаў, да? Ці быў раней, ёсць нейкі бэкграунд, да? І ўжо нейкі досвед папярэдняй працы вы скарысталі ў працы менавіта над крамай? Ну, з гэтым сябрам, з которым мы зрабілі краму, у нас быў досвед, але мы гэта не рэалізавалі, бо былі занятыя іншымі справамі. Ну, так бы мовіць, гэта не першая ідэя, которая прыйшла да мяне ў галаву, і мы вырашылі яе неяк рэалізаваць. Перад тым у нас была троху іншая думка, звязаная троху са спортам і з аматарскім спортам, я бы так сказал. Але не звязаная з грамадзянскай актыўнасцю, з палітыкай? Звязаная. Все ж таки аматарскі спорт – гэта таксама грамадзянская актыўнасць. Напрыклад, мы на сваім раёне маем нейкі клуб, з которым хочам гуляць, але не маем, умоўна кажучы, пляцоўкі, бо ўсе пляцоўкі занятыя. І мы хацелі зрабіць, я хацеў зрабіць інструмент, который бы звязаў бы пляцоўку, аматарскую каманду, ці людзей, которые камьюніці, которые вакол нейкага віду спорту аб'ядноўваецца, каб гэта была прылада, которая звязвала людзей, па-першае, і нейкую дзяржаўную, умоўна кажучы, установу. Бо калі я быў у Беларусі, было вельмі складана дамовіцца аб нейкай спартовай пляцоўцы, напрыклад, на футбол. Это быў нейкі просто кашмар. Квест такі. Ну да, трэба, канешне, дамаўляцца, каб пагуляць з сябрамі даволі задоўга, да, іначай складана. Ну, сам гэта добра ведаю. Ось. Ёсць, Юлія, да. пытанне. Есть у меня яшчэ пытанне. Так. Я хацела спытацца, ці можаце вы яшчэ прывесці нейкія цікавыя прыклады civic-tech стартапаў з Чэхіі, магчыма, якімі вы самі карыстаецесь? Мой самы любімы такі, я думаю, што гэта інспіраваны гарадскімі ўладамі, гэта прылада, якая дапамагае, умоўна кажучы, ямку нейкую залатаць. Ты ідзеш па горадзе, бачыш нейкую ямку, фоткаеш, дасылаеш, табе ставяць лайк за грамадзянскую актыўнасць, і ты можаш правяраць, ці памянялі гэта, ці не памянялі. Гэта нешта падобнае на 115 бел, але 115 бел я ў руках не трымаў і не ведаю, як яна працуе. Тут больш інтэрактыўна, больш так ты на кроку заўсёды можаш гэта неяк дакрануцца да зменаў. А там таксама, як і ў 115 бел, адфутбольваюць цябе час ад часу. Ну, не ведаю, грошай няма на тое, каб замазаць вашае графіці. Замазаць БЧБ ёсць, а замазаць, вось, скажем, не будуць ставаць розныя графіці, якія можна сустрэць у спальных раёнах Мінска. Но это няма там. Ці ваша ямка яшчэ не такая глыбокая, вось як сказала Юлія, каб яе латаць. Да? Тут ёсць нейкі інструмент контроля, дарэчы? Ну, конечно, ёсць. Тут ёсць выбары.
Ну, я маю на увазі внутрі прикладання. Хаця, конечно, да. Я б сказаў так, калі дэмакратыя функцыянуе, то ўнутры прыкладання табе не патрэбныя інструменты для контроля. Ты можаш проста прайсці на наступныя выбары і не прагаласаваць за того чалавека, который гэта не зрабіў, усё. І твои галасы палічаць, і ты будзеш разумець, што ўсё ж такі, калі да цябе, як да грамадзяніна, который плоціць падаткі і імкнецца дапамагчы нейкім працаўнікам гарасполкама вырашыць лакальную праблему, ставіцца так, то ты просто не галасуеш за гэтых людзей на наступных выбарах, і ўсё. Галоўнае, што яны гэта разумеюць, на маю думку. Вось, конечно. Да, і грамадзяне гэта разумеюць, але калі палітык разумее, што ён можа сысці з пасады, калі будзе знізу ім незадаволеныя, не толькі зверху, да, то это бясцэнна. А яшчэ правядзіце прыклады. Цьянка гэта цудоўна. Юля, ты так пытаешься, быццам бы ты сама ведаеш такія прыкладанні, вось, ну і чакаеш некага канкрэтнага адказу. Не здаецца, не? Да мне вось больш нічога не прыходзіць у галаву, па праўдзе. Я не сказаў бы, што я сутыкаўся больш з такімі, крамя без Андрэя, і вось гэтае прыкладанне. Яно называецца як «Зменім гэта», калі перакладаць на беларускую мову. Там не толькі ямкі, там усё, там і графіці, і нейкія постары, і рэклама кепская і так далей. То бок Civic Tech, у прынцыпе, і ў Чэхіі, і ў Беларусі не вельмі-то развіты, мне здаецца, яшчэ пакуль. Вось. А там, пра выбары там ёсць якія-небудзь прыкладанні? Вось мне таксама цікава. Ці даводзілася вам, Сергей, чуць электроннае галасаванне тое ж самае? Ці гэтага ўсё ж такі там няма? Ўсё ж такі галасаванне гэта вельмі... Я б назваў гэты працэс інтымным. Кансерватыўная рэч, у которую, па-першае, грамадства мусіць верыць. Калі тут ёсць вера ў такое олдскульнае галасаванне паперай, то ніхто гэта мяняць не будзе, бо грамадства верыць у тое, што гэта працуе, у тое, што галасы лічаць. Таму тут з галасаваннем няма нічога. Нейкага знешняга контролю я не ведаю, прынамсі. Не чуў нічога. Сергей, калі вы распрацоўвалі краму, вы думалі пра тое, што, я не ведаю, вам не атрымаецца без наступстваў вярнуцца ў Беларусь, напрыклад. То бок, вось з такое гледзішча разглядалі сітуацыю з распрацоўкай стартапа? Я задумаўся аб гэтым, па-першае, але па-другое я падумаў, што ўсё ж такі мы не робім нічога кепскага, як усе ў Беларусі думаюць. В прынцыпе, вы не робіце, все па-чэснаму. Мы ж ўсё ж такі не заклікаем людзей да нейкіх незаконных дзеянняў. Мы проста зрабілі інструмент, который патрабавалі людзі, і ўсё. Людзі хацелі мець у кішэні нейкі спіс таго, што ўжо гуляе у соцсетках ці ў інтэрнэце. Ці ўжо ёсць веб-сайты, прысвечаныя гэтай тэматыцы. Я больш за тое скажу. І я задумаўся, канешне. Але з іншага боку я падумаў, калі грамадства беларускае патрабуе такі інструмент, і яго не мае, яго ніхто не зрабіў, то што рабіць? Трэба рабіць. Так, гаворка ідзе проста пра тое, каб зрабіць людзей больш інфармаванымі. Што паробіш? Інфармацыя бывае такая, якая падабаецца беларускім уладам, і такая, якая не падабаецца беларускім уладам. Вось, ніякае злачынства гэтым няма. Больш за тое, я хацеў сказаць, што я бачу ў тэлеграме спісы прадпрыемстваў, дзе трэба набываць той ці іншую прадукцыю, і гэтыя спісы распаўсюджваліся на праўладных каналах, да? І людзі, якія настроены пратэстна, якія незадаволеныя дзеючымі ўладамі, яны казалі: «О, як крута, за нас зрабілі ўсю працу». Тыя людзі, якія, значыцца, хацелі падтрымаць сваіх, да, яны, в прынцыпе, склалі для нас спіс, які мы можам таксама выкарыстоўваць. Але ў гэтым спісе ўжо на той момант было больш за 30 назваў, больш за 30 намінацый, радкоў, вось, і, карыстацца ім
як бы гэта сказаць, нармальна, магчымасці абсалютна не было. У адрозненні ад прыкладання крама, якое можна запихнуць у свой мабільны телефон, у свой смартфон і ў любы момант дастаць і скарыстацца ім. Я думаю, што па маім тоне і Сергей, і Юля ўжо зразумелі, што час нашай праграмы выходзіць. Я хотел бы просто Так. дадаць такую маленькую ремарку. І калі мы гэта рабілі, мы разумелі, што мы не зможам зрабіць эканамічную блакаду ці пакласці на плечы ці на лапаткі гэтыя прадпрыемствы. Мы просто хацелі, каб грамадзяне маглі даслаць нейкі сігнал уладальнікам гэтых прадпрыемстваў. Ні больш, ні менш. Все. Ну так, я, на жаль, як гэта сказаць, знаходзячыся ў Беларусі, я пакуль не заўважаю, што эканоміка хістаецца, да, і там што Ну вот. гліняныя ногі гэтага калоса ўсё ж такі ўжо пайшлі трэшчынамі. Вось, але тым не менш згодны, гаворка ідзе пра большую інфармаванасць і больш свядомыя дзеянні, больш свядомую актыўнасць. Сергей, дзякуй вялікі, што падключыліся да стартапніцы і распавялі гісторыю свайго праекта. Сергей Кастрама з Прагі быў з намі на сувязі. Мы размаўлялі пра мабільную праграму Крама. Да пабачэння. Сергей, удачы. Вось. Ну і спадзяюся, што Крама будзе рабіцца лепшай і вырасце ў сапраўдны з часам, але вырасце ў сапраўдны бізнес-праект. Павел Свердло працаваў Дзякуй пры вам. мікрафоне. Так, Юлія Нехай была са мной у студыі. Нагадаю ўсім, што зараз гэты эфір скончыцца, але пазней яго можна паглядзець на YouTube-канале «Стартапніца Лайв». Да пабачэння, пачуемся праз тыдзень. Да пабачэння.